Вітаю ўсіх. Ведаеце, бывае так, што адно адзінае слова можа выклікаць цэлую буру. Ось у 19 стагоддзе такім словам стала народнасць. Яно літаральна раскалола літаратурны свет на два варожыя лагеры. Гэта была, сапраўдная вайна за тое, якой павінна быць літаратура. І што самае цікавае, у самым цэнтры гэтай бітвы апынулася паэма «Тарас на Парнасе». І сёння мы паглядзім, як гэты твор, выкарыстоўваючы вострую сатыру, пародію і бурлэск, ператварыўся ў магутную зброю ў гэтай культурнай вайне. Добра, давайте паглядзім, пра што сёння пойдзе гаворка. Спачатку, канешне, трэба вызначыць, што ж гэта за звер такі, народнасць, і чаму вакол яе было столькі спрэчак. Потым, ужо падрыхтаванымі, мы паглыбімся ў саму паэму «Тарас на Парнасе», разбярем, так бы мовіць, яе сакрэтную зброю, бурлэск і пародію. Ну і ўрэшце збярем усё разам і пабачым, як гэты арсенал дапамог аўтару данесці сваю галоўную, вельмі важную ідэю. Ну што ж, пачнем з самага асноўнога. Што мы ўвогуле маем на ўвазе, калі кажам, што літаратура, маўляў, народная? На першы погляд, усё ж зразумела, так? Але вось тут, у гэтай прастаце, і хаваецца ўся складнасць і ўвесь канфлікт. Так, вось яно, афіцыйнае, такое акадэмічнае вызначэнне. Народнасць – гэта, цытую, праўдзівасць, шырыня і глыбіна выяўлення важных для народа з'яў, рэчыснасці у святле перадавых для свайго часу грамадскіх ідэалаў. Гучыць вельмі навукова, правда? Але калі ўдумацца, тут кожнае слова на вагу золата. Праўдзівасць, важныя для народа з'явы, перадавыя ідэалы. Разумееце, кожны з гэтых пунктаў можна павярнуць так, як каму выгадна. І вось менавіта таму вакол гэтага паняцця і пачалася такая без перабольшання жорсткая барацьба. Давайте паспрабуем разабраць яго на больш зразумелыя часткі. Дык што ж робіць твор па-сапраўднаму народным, згодна з гэтым вызначэннем? Па-першае, ён павінен быць праўдзівым, адлюстроўваць жыццё, як яно ёсць. Па-другое, ён павінен закранаць тое, што сапраўды хвалюе людзей, іхныя праблемы і надзеі. Па-трэцяе, ён мусіць быць, скажам так, на хвалі часу, несці прагрэсыўныя ідэі. І вось два апошнія пункты, яны крытычна важныя. Твор павінен быць адначасна і высокім мастацтвам, і пры гэтым даступным, зразумелым самым шырокім масам. Здавалася б, хто з гэтым будзе спрачацца, так? Але, як мы зараз пераканаемся, на практыцы ўсё аказалася куды складней. А цяпер давайце акунемся ў гісторыю, у той самы кантэкст, бо гэты тэрмін, народнасць, быў не проста нейкай тэорыяй з падручнікаў. Не, гэта было сапраўднае поле бою. Проста уявіце сабе карціну. Сярэдзіна 19 стагоддзя. Літаратурныя салоны, рэдакцыі часопісаў, пісьменнікі, крытыкі, нават чыноўнікі – усе ламаюць дзіды вакол аднаго і таго ж паняцця. Народнасць. Для адных гэта азначала адно, а для другіх – нешта абсалютна дыяметральна супрацьлежнае. Па сутнасці, гэта была барацьба за душу літаратуры. Для каго яна павінна стварацца, чые інтарэсы абараняць? І вось яны, гэтыя два полюсы, з аднаго боку, так званая афіцыйная народнасць. У яе была вельмі зручная для влады формула самадзяржаве, праваслав'е, народнасць. Што гэта значыла на справе? А тое, што літаратура павінна была служыць дзяржаве. Всё проста – праслаўляць цара і апраўдваць прыгоннае права. А з другога боку, зусім іншы погляд. Гэта прагрэсыўная народнасць. Для яе прыхільнікаў літаратура – гэта голас самога народа. Яго боль, яго спадзяванні. Гэта літаратура, якая не баіцца праўды, а наадварот мекнецца паказаць яе, якой бы складанай яна не была. І вось менавіта тут, у гэты самы момант, на сцэну выходзіць наш галоўны герой – паэма, якая апынулася ў самым эпіцэнтры гэтай буры. І ў чым жа геніяльнасць гэтага твора? А ў тым, што аўтор не стаў адкрыта спрачацца ці пісаць нейкія гневныя артыкулы. Не, ён выбраў значна больш тонкую і магутную зброю – смех. «Тарас на Парнасе» – гэта, па суці, бурлэск і травесція. Зараз разберемся з гэтымі словамі. Але, калі коратка, то паэма проста бярэ гэтыя высокія афіцыйныя сімвалы і высмейвае іх. Паказвае всю іх фальш, всю недарэчнасць. Гэта быў удар проста ў самае сэрца афіцыйнай народнасці. Добра, паабяцаў, выконваю. Давайце разбірацца з гэтым сатырычным арсеналам. Што ж гэта за такія хітрыя прыёмы бурлэск і травесція? Пачнем з травесціі. Сама слова ідзе ад італьянскага травестіре – пераапранаць. І гэта, ведаеце, ідэальна апісвае тое, што робіць аўтар. Ён бярэ велічных антычных багоў,
А гэта ж сімвалы высокага мастацтва, класіцызму, і літаральна пераапранае іх у сялянскія кажухі. Садзіць іх у звычайную беларускую хату, дае ў рукі чаркі і скваркі. І што атрымліваецца? Неверагодны камічны эфект. Вось проста паслухайце гэтыя радкі. Як тараканы каля хлеба, багі паселі ў круг стала. Толькі ўдумайцеся, вялічныя алімпійцы, уладары неба і зямлі, параўноўваюцца з тараканамі. Гэта ж настолькі рэзкае, проста такі нахабнае зніжэнне вобраза, што яно не можа не выклікаць смех. Вось яна, травесція ў дзені. Суткнуць высокае з нізкім і атрымаць не проста камічны, а яшчэ і вельмі востры крытычны эфект. Ну а зараз давайце дамо вызначэння і бурлеску. Афіцыйна гэта жанр сатырычнай паэзіі, які заснованы на несупадзенні сутнасці і формы. Калі прасцей, то бурлеск – гэта гульня на кантрасце. Уявіце, што пра нешта вельмі важнае і высокае гавораць простай, нават гругурватай мовай. Або наадварот. Уся фішка менавіта ў гэтай неадпаведнасці. Калі тое, пра што гаворыцца, і тое, як гаворыцца, не супадаюць. І тут ёсць, так бы мовіць, два асноўныя віды бурлеску. Першы – высокі стыль апускаецца да нізкага. Гэта калі мы бярэм нешта ўзнёслае, тых жа багоў, і апісваем іх простай бытавой мовай. Гэта наш выпадаць з тараканамі. Але бывае і наадварот. Нізкі стыль падымаецца да высокага. Гэта калі, напрыклад, пра нейкую дробязь пішуць з эпічным пафасам. Але Тарас на Парнасе выкарыстоўвае пераважна першы метад. Ён збівае пыху з усяго высокага. Добра. Але бурлеск і травесція редка ходзяць паасобку. Вельмі часта іх суправаджае яшчэ адзін магутны сатырычны інструмент – пародія. Давайце паглядзім, што гэта такое і як яна тут працуе. Слова «пародія» літаральна азначае «песня на выварат». І гэта вельмі трапна. Уявіце, што аўтар не проста капіруе чэйсьці стыль, ён нібыта надзявае яго як маску, але пры гэтым спецыяльна крыўляецца, даводзіць усё да абсурду. Галоўная мэта тут не проста скапіяваць, а менавіта карыкатурна пераймаць, каб усе ўбачылі смешныя ці слабыя бакі таго, што ён парадзіруе. І мішэнню для пародіі можа быць што заўгодна, можна спарадараваць адзін верш, можна творчую манелу канкрэтнага пісьменніка. Але Тарас на Парнасе бярэ вышэй. Яго пародія б'е па цэлым літаратурным напрамку, па класіцызму. З ягоным культам антычнасці, з ягонымі ўзвышанымі, але ўжо давно адарванымі ад жыцця ідэаламі. Так, з інструментамі, здаецца, разабраліся. Бурлеск, травесція, пародія. А цяпер самае галоўнае. Давайце зберем усё гэта разам і паглядзім, як увесь гэты складаны сатырычны механізм працуе на галоўную ідэю паэмы. Дык чаго ж у выніку дасягае паэма? Па-першае, яна выкарыстоўвае образы гэтых смешных багоў, каб пагаварыць пра сур'ёзныя надзённыя праблемы свайго часу. Па-друге, яна безлітасна здзекуецца са старэлых прынцыпах класіцызму. Але самае важнае, праз увесь гэты смех, праз гэтых пераапранутых алімпійцаў аўтар нібы кажа: глядзіце, вось гэтая ваша хвалёная афіцыйная народнасць, а гэта проста фейк, падробка. Сапраўдная народнасць, яна зусім іншая. І атрымліваецца, што бурлеск у Тарасе на Парнасе – гэта зусім не проста жарты для жартаў. Не, гэта ключ. Ключ, які адкрывае нам галоўную аўтарскую ідэю. Бо праз гэтыя камічныя, зніжаныя вобразы багоў аўтар даносіць сваю думку нашмат больш эфектыўна, чым калі б напісаў нейкі сур'ёзны артыкул. Смех тут становіцца інструментам праўды. І ўсё гэта ўласна прыводзіць нас до фінальнага пытання. Навошта ўвогуле ў літаратуры існуе гэты прыём паказваць высокае праз нізкае? Як мы толькі што ўбачылі на прыкладзе Тараса на Парнасе, гэта нешта значна большае, чым проста спосаб павесяліць. Гэта магутны інструмент. Інструмент, які дазваляе сарваць маскі, скінуць з п'едэстала фальшывых ідалаў, паказаць, дзе прыгожая форма хавае пусты змест і ўрэшце адстаяць новыя, больш сумленныя і жыццёвыя ідэі.